На одного беспрацовного в Гомельской области доводится две вакансии. Наймальники региона на початок студеня заявили у службы занятости свыше 8500 вакансий. Основный попыт на кадры сформированы организациями агропромыслового комплексу, будовничьей галины, аховы здоровья. Запотребованы так само трактористы, машинисты, бетонщики, тинковщики, швачки, лесники и педагоги. В той же час колькость беспрацовных, якія мають необходимую квалификацию, у некалькі разов меньше. Частей за все беспрацовные хочуть працевладковаться на такие профессии, как грузчик, машинист котельни, вартовник, слесар, продавец, соцработник, а так само экономист, бухгалтер. Декрет об содейничении занятости насельництва грунтуется на принципах справедливости и социальной отказности. Такое меркование выказала наместник старшини Гомельской областной организации Республиканского громадского объединения «Беларусь» Наталья Мамрукова. У реализации активной политики занятости важная роль отведена громадским объединением. До прикладу, члены «Белой Руси» – люди с активной громадянской позицией. Они находятся у постоянных взносинах с жихарами региона, ведают, что их хвалюя, завсюду подключаются до вырашения важных пытаний – у тым ліку звязаных с працаўладкаваннем, адзначыла Наталя Мамрукова. Тема занятости насельніцтва широко абмяркоўваецца у грамадской приемной областной организации «Белой Руси». За апошнія два месяца тут прайшло каля полутора десятков сустрэч, падчас якіх жыхары Гомеля і в области змаглі пагутарыць с кіраўнікамі розных структур, камітэтаў і управленняў организацій, у тым ліку па пытаннях працаўладкавання. Каля 500 піянераў сталі ўдзельнікамі конкурсу парадна-цырыманіяльных атрадаў «Раўненне на сцяг». Па выніках конкурсу перамогу ў намінацыі «Бі-барабан» і «Крочым традыцыям сваім» атрымала каманда Жлобінскага района. У намінацыях «Айчыне назаўжды верныя» і «Сцяг-шоу» лепшымі сталі мазырані. У намінацыі «Сапраўдны трубач» лідзіруючую пазіцыю заняў Калінкавіцкі район, а ў намінацыі «Мы верны піянерскаму сцягу» – Рэчыцкі. Усе пераможцы атрымалі дыпломы, падарункі і ганаровае права прадставляць Гомельшчыну ў рэспубліканскім фінале. Выканаўцы гомельскіх гарадскіх аркестраў вырашылі пагрузіць сваіх слухачоў у па-сямейнаму цёплую і утульную атмасферу джаза. У абласным драматычным тэатры разгарнулася сапраўднае свята музыкі і жывых зносінаў. Канцэрт «Зімовы джаз» аб'яднаў аматараў і майстроў віртуознай інструментальнай ігры. Гледачы пачулі кампазіцыі розных жанраў і напрамкаў з джазавага рэпертуару канцэртнага духавога аркестра. У інструментальным і вакальным выкананні артыстаў гомельскіх гарадскіх аркестраў гучалі шчырыя музычныя кампазіцыі, у якіх тесно переплялись африканские ритмы, европейские и американские мелодии минулых стагодзяў.